ТВ. Кропля. Сняжинка, якая прыгожая. Сняжинка. Сняжинка кружится. Яшчэ сняжинки кружатся. Шмат сняжинок. Снежное воблако. Снежное воблако, белый снег. Снег пайшоў. Снег падае. Снег падае на горад. Снег падае на крышы. Снег падае на дрэвы. Снег падае на зямлю. Паўсюль снег. Шмат снегу. Снег. Белый снег. ТВ. Зімовая вопратка. Калі на вуліцы ідзе снег, трэба апранацца цяплей. Каця хоча пайсці пагуляць. Давай дапаможам ёй апрануцца. Глядзі, Каця, гэта цёплае адзенне. Давай апранацца. Спачатку апранём швэдар і цёплыя калготкі. Камбінезон. Цяпер апранем шапачку. Прыгожыя боцікі. Цёплую куртачку. І, вядома, рукавічкі. Цяпер Каця цяпло апранутая і можа ісці гуляць. Калі цяпло апрануты, гуляць весела і прыемна. Шапка, швэдар, калготкі, камбінезон, куртка, боцікі і рукавічкі. Зімовая вопратка. ТВ. Ой! Снежны шар. Коціцца. Так. Які вялікі снежны шар. Яшчэ. Шар паменш. Маленькі. Хоп. Ручка. Вочка. Носик, раток, вядзерца, лапатка. Атрымаўся снегавік. Та-дам! Снег пайшоў. Снегавік. Гэта снегавік. ТВ.